Добры вечар, шаноўныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вамі ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер. Добрый вечер, Сяржук Маркаў. Іван Павлюченко. Рад бачыць цябе тут. Так даўно мы ўжо не сустракаліся, Ну, колькі але таму што трэба было знайсці вельмі цікавую тэму і вельмі цікавых гасцей, таму што у нас будзе просто сёння всё фенаменальна і унікальна. Таму заставайцеся з намі, але я бачу зноў цябе навіны і традыцыйна Інтрыга. Інтрыга. Сёння на сайце Віцебскага ўпраўлення ўнутраных спраў з'явілася паведамленне пра інцыдэнт, які адбыўся ў нядзелю. З тэлефона аўтамата па нумары 102 патэлефанаваў невядомы, запатрабаваў вярнуць грошы, менавіта якія не ўдакладніў. Інакш будынак управлення выбухне. Сапёры праверылі памяшканні, выбуховых прыладаў не выявілі, падазраванага знайшлі па запісы з камеры відэаназірання каля тэлефона аўтамата. Ім аказаўся 50-гадовы беспрацоўны цвярозы жыхар Віцебска. Ты так сакцэнтаваў на цвярозы жыхар Віцебска. 50-гадовы дарослы чалавек. Дарослы чалавек. Навошта яму гэта патрэбна? Вось усе нейкія нервовыя сталі, вось злыя, я не ведаю, усе зрываюцца. Вось хочацца, чаго хочацца? Лета хочацца, адпачынку Так хочацца. лета ўжо ёсць, ужо не? Ну, адпачынка Так няма. сабе лецейка. А што рабіць тым, хто не можа куды-небудзь паехаць, у каго не атрымліваецца паехаць куды-небудзь на юг? На вёску. На На прыклад. вёску Ну, трэба. Ты вось, калі ласка, на вёску, а значыць, трэба стварыць свой райскі куток. Вось у сетцы з'явілася фота з Журжава, звычайны гаражны кааператыў, але ты звярні, калі ласка, увагу нават на кандыцыянер, на вентыляцыю, амаль сядзіба. Нагадвае трохі мне сюжэт вось гэтага серыяла «Ва ўсе цяжкія», ведаеш? Ну, там таксама хлопцы шмат часу праводзілі ў гаражы, у іх былі свае кандыцыянеры, маленькі рай такі. Я думаю, што там ужо шмат жадаючых, як сядзібу арандаваць там на гадзіну, на суткі, напрыклад. Ой, а што там унутры? Калі снаружи так, калі Ну, унутры? калі звонку так, дык унутры, да. Ну, а удзельнікі рэаліці-шоу «Пары на Канары» ўжо паклапаціліся пра свой адпачынак. Нагадаю, у Турцыі праходзілі здымкі другога сезона. У нас ёсць нават відэа пра то, як ім было добра. Ну вось давайте зараз паглядзім. Один! Давайте, давайте, друзья. Это круто. Скользко, скользко, аккуратно, скользко! Парень, в сторону, парень. Погнали! But I know that you will find it out in time. To be alone is the president. And you're hurting, I can see it in your eyes. Ну, вось ты пабачыў розніцу, калі іспыты праходзілі ў Турцыі і ў І калі ў Беларусі? Беларусі, конечно, у Беларусі Бачна. прыгажэй. Конечно, вось гэты басейн, сонейка, Вось ужо квадрацыклы. Так, у той час, пакуль глядзелі, ўзнікла адразу пытанне у нас, так? Так. На што ляцець на Канары, калі ўжо ў Турцыі былі? Ну, ўжо ж адпачылі. Ну, мы не ведаем, нават, можа, адпачынак толькі вось пачнецца ў них. Ну, добра. Ну вось хутка ўжо будзе другі сезон, нават мы яго пакажам па тэлеканале Віцебск, вось таму сачыце за навінамі. Всё, так? У цябе з навінамі Усё з навінамі, так. А, сябры, зараз мы Нетрадыцыйна пачнем з Ой. афішы. Ну, не, А. як заўжды мы пачынаем з Іванам з афішы, але сёння будзе крыху не так. Адразу мы вам пакажам такі цікавы сюжэт пра унікальную рэч, каб заінтрыгаваць зноў такі інтрыга, інтрыга, і потым даведаецеся, хто ж у нашым эфіры. Мы пачынаем прамы эфір тэлеканала «Віцебск». Яшчэ раз добры вечар, шановныя тэлегледачы. І ўжо, як вы зразумелі, здагадаліся, напэўна, у нас сёння у гасцях вельмі цікавыя госці і цікавыя вырабы. У нас у гасцях ювелір Андрэй Жизнеўскі і яго прыгажуня жонка Кацярына Жизнеўская. Таксама добры вечар. Андрэй, ну вось мы бачым зараз вось тут на стале ў нашай тэлестудыі вось гэты танк, які ўжо нашумеў па ўсёй Беларусі, можна адразу так сказаць. Так і яшчэ самалёцік, але да самалёціка мы вернемся крыху пазней. Раскажыце нам пра гэты цуд. Ці можна яго назваць унікальным вось так адразу? Да, можно. Это танк из серебра 925 пробы, созданный полностью вручную. Это не коммерческий проект, это хотелось показать, что в Беларуси есть уникальные люди, которые занимаются в каждой своей области. Это люди искусства. Очень хотел что-то сделать необычное и удивить весь мир своей работой, профессиональной деятельностью, ювелирной деятельностью. Танк. На него было очень потрачено много времени. Ну, мы там глядзелі 785. Ну, на самом дзён, деле, так? там больше было, если так вот складывать от начала создания, от бумажек, от того момента, как я только начал этим заниматься, но сама работа, она делилась не то, что там каждый день что-то делалось, а бралась и по чуть-чуть я так понял, что можно каждый день чему-то уделять, какому-то определенному заданию, более несложному. И оно в совокупности где-то больше 2 лет по работе. 2 гады пайшло на стварэнне вось гэтага танка. Ну, мне тады пытанне да Кацярыны адразу, так? 2 гады Андрэй займаўся гэтым танкам. Як вось вы да гэтага ставіліся? Ну, нармальна, спакойна, ну, хай робіць сваю цацачку, да? Ці ўжо, ды колькі ж можна, да ўжо ідзі ты папрацуй, зрабі там калечка нейкае, да, там, ну, нейкія грошы зрабіць, а ты ўсё з гэтым танкам і танкам і танкам. Ці ўсё ж такі падтрымлівалі? Ну, безусловно, я поддерживала, потому что на самом деле не столько много времени уделялось именно этой работе, потому что от основной работы его никто не освобождал, и, как правило, это было просто, скажем так, время, изъятое из семьи, допустим. Мгм. Ну, не из семьи, скажем так, я все равно была где-то рядом, что-то ему там из-за плеча подсказывала, где-то смотрела, где-то интересовалась. А што падказвалі? Ну, допустим, не то, что там я такой уже профессионал, Мгм. а просто, ну, где-то подсказывала. Говорю: «Ой, вот тут вот что-то тут, мне кажется, что-то вот это, ну а что?» Непрыгожанька тут. Да, ну, как по-женски, скажем так. Или же просто интересовалась, а что вот это за деталька, а что Мгм. это будет, а как это будет. То есть есть на самом деле то, что все видят сейчас, это абсолютно не то, что видели ну, люди, которые были рядом у истоков. Это просто какие-то куски проволоки, это какие-то прокаты, просто пластины металла. То есть я, как жена ювелира, выучила кучу терминологии ювелирной, то есть какие-то операции ювелирные, именно обработки. Ну, это Так просто. можа, ўжо трэба і самой паспрабаваць, не, Андрэй, не было такога, што Ну, вы знаете, А дай-ка мне, Андрэй, я зараз сама паспрабую тут. Ну, знаете, да, были такие, ну, Андрей предлагал мне там Мгм. Что-нибудь, цепочку сплести или еще что-нибудь, но я пока как-то не готова. Мгм. Мне больше нравится плетение там нитками, скажем так. А адкажыце, калі ласка, калі я не памыляюся, у гэтай копіі танка ёсць два брыльянты. Гэта была ваша ідэя, таму што ўсе жанчыны любяць брыльянты. Трэба паказаць, вось, І вось гэта я вы так падказвалі, вось гэтага акуратненька, не хапае. бо баюся дакрануцца просто. Мы вось, да? Да, вось один тут здесь, другой это там. брыльянцікі нашы. Пара. Ну, конечно, все девушки любят бриллианты, но это была не моя инициатива, потому что Андрей, он достаточно серьезно, скрупулезно подходил вообще к подготовке именно этого проекта, именно этого изделия. И для него была важна реалистичность именно работы. И самое главное, он хотел передать вот это же гудок и фара. Поэтому фара, она имеет корпус, ну, то есть стекло, стеклянную поверхность, и это просто более реалистичная подача самого танка, скажем так. Так же, как и вот эта патина, которая нанесена для того, чтобы сделать его не просто ювелирным изделием как таковым, Мгм. А все-таки придать ему реалистичный вид. Ну, Андрэй, а з чаго ўсё пачыналася? Чаму непасрэдна гэты танк, вось гэтая мадэль, не самалёт, вось самалёцік маленькі мы бачым, чаму вось гэты мы зараз? І давайте назовем нават гэтую мадэль. Танк ИС-2. ІС-2. ИС-2. Почему это? Ну, это, во-первых, начиналось все-таки с самолета, а не с танка. А у меня дедушка летчик, хотела что-то сделать и напомнить о том, что все-таки Можна ў ручках Да. патрымаць, да? Дедушка Пасля, воевал. калі ласка, пералічыць усе брыльянцікі пасля святога. Здесь один. Не, вось тут просто, што Андрэй уже паказваў, што нам вось прапелер можна так Да. І І ён няма круціцца, брыльянціка, так? І няма брыльянціка. Оп, і паляцеў брыльянцік. Ну, как-то хотел показать вот эту работу, сложность ее здесь, уникальность филигрань техника использована и патинирование. С этой работой я участвовал в ювелирном конкурсе, в конкурсе ювелиров, прошел полуфинал, но многие люди просто среди участников голосования были просто обычные люди, которые не совсем, может быть, разбираются в технике ювелирного ручного искусства. То есть все привыкли видеть 3D-моделирование, литье, и ручного очень мало изготовления у нас вообще, в принципе, в Поки такі, Беларуси. Ах, нешта там заіскрылася, да все прыгожа. А тут что? Ну, самолет и самолет. Ну, тут очень все сложно. Ну, если люди ювелиры, они понимают, какая сложность здесь вообще Мгм. Присутствует при соединении данных узлов, там, я не знаю, колес. А резиночки эти взяты были просто из зажигалки, пьезоэлемент, зажигалка разобралась. В ней существуют маленькие резиночки, натянутые были. Вот мы прямо на колесике, прямо сюда. Танк, сложность работы намного больше, парных деталей очень много. Это всегда для ювелира очень сложно, потому как повторить еще раз дубль практически нереально, он будет всегда отличаться от первого источника, потому что это ручная работа. Здесь нельзя штамповать, здесь нельзя отливать. Ну, много было работы вложено именно вот в танк, и рассказывать могу долго об этом. Тут каждая деталь состоит из 15-20 элементов, и она соединена. Я имею в виду большие детали, Мгм. Скажем, А што было самым складаным? Самым складаным. Быстро очень получилась башня. Мгм. Дошло дело до гравировки, стало интересно. И каждый день по 3 часа я уделял примерно гравировке, потому как у нас не пневмо штихеля, а обычные штихеля ручные. Мгм. Обычный штихель простой, никаких инновационных технологий не используем. Просто рука, кисть, плечо, и каждый день под микроскопом что-то мы. Это все под микроскопом? Да, вся детальность — это под микроскопом, полностью проработка всех элементов, абсолютно. Колеса, зубцы, Ну, это набирается масса вначале, как с поленом происходит. Мгм. И обтесываются самые ненужные вещи, а потом уже подгоняется. Много было переделок, конечно же. Даже А момант простой. быў такі, што хацелася уже як взять кувалду? Не только кувалда, мой подход, я расскажу. У меня дядя ювелир, он всегда оценивал мою работу именно наковальня и молоток. То есть, если ему что-то не нравилось в моей работе, он всегда просто положил, говорит, хорошее изделие, и сверху молотком иди, говорит, переделывай. То есть вот так я воспитывался, и здесь уже, когда я дошел до именно гусениц так называемых, сложно было представить, как это будет штифтом они соединяться, и будут ли они подвижны. Еще раз повторю, я хотел, чтобы он поехал и все-таки работал, как-то двигался. Бо хацелася, каб ён яшчэ і Двигался, да. Он должен был вообще быть изначально подвижный, здесь должен быть двигатель установлен быть. Але ён не страляе. Пока нет. Пакуль не. А калі б страляў, чым бы? Я не думаю, что Чем бы я стрелял? Я не думаю, что такие задачи у меня были поставлены. Изначально мне было поставлено показать все мастерство ручного изготовления, чтобы не использовать ни штамп, ни 3D-моделирование, ни литье, абсолютно ничего. То есть показать, что можно сделать все-таки. Мгм. Потому как все, когда я начал что-то делать, особенно с башней, все друзья ювелиры приходили и говорили, что зачем ты этим занимаешься, все верно, и бросай, тебе это не надо, это никто не оценит, это никому ты не продашь. Я не говорю, что я не собираюсь продавать. Падтрымка толькі з боку жонкі, і ўсё. Ну да, она меня очень сильно стимулировала постоянно. А ёй за гэта нейкі падарунак будзе ці не? Ці, ну, вось як мы казалі, да, жонка ювеліра, гэта зусім не значыць тое, што ў жонкі там ужо ёсць такая скарбніца свая, да, которой можна пахваліцца. Это ж як, ну, сапожник без сапог. Ці часто ён так, ну, балуе, скажем, што вось табе Ну, калечка? Наверное, можно сказать, часто, чем не часто. То есть Мгм. даже если это не ювелирные какие-то дорогие украшения, то это все равно какие-то приятные вещи, какие-то сюрпризы, какие-то просто букет цветов. То есть это у нас в жизни происходит Романтычны постоянно. у нас Да. герой. Да, а касательно ювелирных изделий, ну, ему досталась, во-первых, такая жена, которая, в принципе, не сорока, которой надо вот это, чтобы мгм. все блестело и так далее. Но, тем не менее, по каким-то нашим значительным праздникам я всегда получаю какой-то подарок. Это цудоўна. Да. Ну, прабачце, я на правах сарокі ўсё ж такі запытаюся. Вяртаючыся да каштоўнасці гэтага танка, вось калі узяць гэты танк і падлічыць усе затраты, Ось так якія ўсё грошы. Колькі ж колькі пайшло на гэта? Колькі ён зараз каштуе, вось як метал, як Не просто метал. як мастацкі выраб, так я разумею, а просто як у сэнсе у сэнсе як груда металу. Так, прабачце. Себестоимость. Да, вага. Вось гэтае самае. Ну, просто можно посчитать вес и умножить на сумму, которая Да, подлечим. Национальный банк продает мерные слитки. Колькі ён важыць? Здесь 280 грамм, да. Ваня? Зараз. Зараз. Ну, Сколько? Я не помню. пакуль Іван знойдзе, а які яго далейшы лёс? Таму што я ведаю і паўсюль кажуць, што гэта не камерцыйны праект, ён не на продаж, які яго далейшы? Куды, куды Я ён? очень хочу, чтобы он на самом деле стоял в каком-нибудь музее. Сейчас идет разработка проекта пьедестала, подиума, на котором он должен все-таки находиться. И я его хочу передать в музей. Хочется, чтобы А ў люди. які музей? Великой Отечественной войны. Адразу у Менск все ж таки. Да нас у нас не будзе, Іван. У нас яго не будзе. Адразу все просто в музей так напружылись у чаканні. Каму ж такі каштоўны экспанат трапіць, а не. Великой Отечественной войны, конечно, хочется показать людям, что все-таки мы, белорусы, можем делать уникальные вещи. Есть еще в идеях очень много интересного всего. А ці можам мы чакаць ад вас, ну, скажем, калекцыю, серыю нейкай тэхнікі? Вось мы бачым самалёт, гэта з чаго пачыналася, зараз ужо танк. Ці будзе гэта нейкая такая С танкостроением. Можа, не толькі, скажем, перыяду Вялікай Айчыннай вайны, можа, больш мінулае там, да, там, не толькі беларусы славянскія. Сейчас у меня уникальный проект, в котором тоже будет заложено очень много времени. Там будут уже использованы 3D-технологии. Хочется показать, вот ручная работа, а вот с использованием 3D-моделирования и уникальных вещей, которые, ну, мы еще не готовы пока даже и увидеть вообще, и попробовать их, но они будут заложены в следующем проекте. Это будет «Часы для звезды», мы назвали так этот проект. Хотим сделать уникальные часы, которые увидит тоже весь мир, и, я думаю, будет на очень высоком уровне данная модель предложена. А зорка хто? А зорку пока мы не скажем, это секрет. Уже она выбрана, но это пока в тайне. Прыганы таксама, як і мы з Не, ну табой. Калі што, вы ж памятаеце, я нават вельмі люблю усялякія. Но это будет все в рамках, опять же, этого танка. То есть это Мгм. Будет немножечко как бы ответвление. Ну, мир это еще не видел, могу сказать Мгм. Точно. И будет тоже интересно, потому как там много, много работы, очень интересной работы. Думаю, может быть, компания Урвек позавидует даже. Мгм. Распавядзіце нам просто, вось адразу адкрыем такую тайну, да, што яшчэ перад пачаткам праграмы мы з вами размаўлялі, што вы былі і на лініі Сталіна, і вось адтуль пайшлі за думы, вам пашасціла і з экскурсаводам. Усё ж такі мы ад гэтага адышлі. Чаму непасрэдна гэты танк? Да, действительно, мы проезжали мимо линии Сталина и ехали к моей жене тут К родителям. Да, к родителям, да, любой. Ехали до тещи, да, все верно. И остановились возле линии Сталина, там мне посчастливилось познакомиться с хорошим экскурсоводом, в котором мы просто обошли, все мне было очень интересно, я везде возле каждого экспоната пофотографировался, что пофотографировался, полазил там, я посмотрел, я везде, везде залез, можно сказать. Мгм. Но я спросил, почему нету ИС-2, и он же нанес все-таки переломный момент Великой Отечественной войны, именно решающий. Танк Победы, другого у меня не находилось вопроса. Он начал рассказывать нам об этом танке, о тяжелых временах, когда его собирали люди. Это были дети, это были женщины. Их приходилось переобучать, работать на определенном оборудовании, которого вообще практически не было. То есть они изготавливались вручную, то есть путем напильника. Ну, все то же самое, что в ювелирном деле. Мгм. И хотелось как можно меньше уменьшить этот танк и попытаться сделать его вручную, как делали они. Я знал, что если дети делают, то и мы, профессионалы, тоже можем добиться качества исполнения нашей работы. Вот как бы. А вось усе гэтыя памеры вы ж бралі з сапраўднага танка, Да. не ў інтэрнэце знайшлі і паўтарылі гэта ўсё па Картинки, да, были разложены, конечно, Бранденбургской стены, именно захвата Рейхстага. Рейхстага, да. И именно этот танк на всех картинках меня именно вдохновлял своим вот именно видом возле этих ворот, поэтому был взят вот именно этот номер 432, который здесь. И Это номер Белорусского фронта, Ну, я мы там подскажу. Долго все это искали, и в интернете действительно Кацярына, я нету гляджу, размера. Таксама падчас, пакуль вы рабілі гэты танк, уже вы вельмі, конечно. Вельмі добра ўжо так, да? Полавировали мы в Разбираюцца ў нем, да. пытаннях. Ну, скажем так, если ты проводишь вечер за компьютером или за книгой, скажем так, о танке, ты в любом случае начинаешь им интересоваться. Гэта цікава, калі звычайна, да, Іван, дзяўчыны збіраюцца, ну што яны там могуць, да, там пра нейкае адзенне, там касметыка, ну там пра мужчын крыху. А Кацярына прыходзіць і давай вось пра танкі, да? Я ей все рассказываю. Больше яе не забудзь. Ну, можно и так сказать. Ну, гэта цікава, але, Андрэй, я так ужо чуў ад вас наконт Кнігі рэкордаў Гіннеса. Да, хочу. Ёсць Хотим. такое жаданне? Очень большое. А ён вось гэты зараз танк, ён можа туды трапіць ці? Вы знаете, по определенным каким-то, ну, вещам, я думаю, что да, потому что в мире такого нету, это я точно знаю, мы к этому и подходили. Нигде нету, я такого ничего не видел даже похожего. Ну и такого тоже не видел. Но это Мгм. Попроще, это посложнее, на мой взгляд, как с ювелирной точки зрения. Хочется сейчас сделать что-то необычное и уже больших размеров. Мгм. Очень больших размеров и тяжелое. И удивить, я не знаю, просто своим видом. А вы не хвалюецеся, што на 9 мая, калі ваш танк з срэбра выйдзе ў горад, усе спужаюцца? Нет, там будет не танк, там будет более интересная вещь, она будет интересная. Зноў вещь. інтрыга, Он разумееш? будет, нет, больше интересно будет детям, наверное, чем взрослым. Там будет вещь для детей все-таки, наверное, для расширения вообще кругозора, я не знаю, ребенка в другом исполнении, в другом, я не знаю, контексте, скажем так. Ну, таму што ювелирном. Гэтую мадэль вы ў рукі дзіцям ніколі не Нет, не я думаю, да перададзіце. Нет. Мягкий металл здесь очень сложно даже в работе с ним, ведет себя очень капризно. Я думаю, што Кніга рэкордаў Гіннесу, яна будзе абавязкова. У нас просто, на жаль, ужо час, да, час выходзіць. Таму поспехаў вам, канешне. Спасибо. І рэкорды як рэкорды, але для нас вы ўжо просто самы унікальны чалавек вось на сённяшні вечар дакладна ў Віцебску, таму што, ну, просто здзівілі неверагодныя вырабы. Дзякую вам, поспехаў, натхнення, Кацярына, цярпення вам. Абавязкова цярпенне, падтрымлівайце такога сваё золаца, вось сваё золаца падтрымлівайце, будьце Всё, побач. бриллиантик. Кто чьи- Вот золаце і брыльянцік. Цудоўна. Але заставайцеся з намі. Давайте зараз паглядзім афішу, што ў нас у горадзе будзе адбывацца таксама. Можа, што-небудзь і знойдзем яшчэ унікальнае. Белорусский театр «Лялька» представляет сказку «Бременские музыки». Артисты театра приглашают юных зрителей на веселое цирковое представление от забавных бременских музыкантов, за которым последуют самые разнообразные приключения и, конечно же, большое счастье, до которого герои доберутся в финале спектакля. Начало в 10:30. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на выставку живописи Алексея Безунова «Соприкосновение». За недолгий творческий путь талантливый молодой художник оставил не только около 115 полотен, но и множество стихотворений, сопровождающих его картины и раскрывающих абстрактные образы, объединенные стремлением к свободе духа и поисками совершенства в искусстве распознавания знаков. В экспозицию вошли работы последних 3 лет жизни автора, переломных в его мировоззрении, а также никогда ранее не выставлявшиеся полотна. Выставка открыта с 11:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Коласа представляет комедийный спектакль «Что болит» в постановке Валерия Анисенко по пьесе Леона Агулянского. Зрителей ждет не просто комедия положений, но забавный рассказ о житейских проблемах, знакомых каждому из нас. Начало спектакля в 19:00. Вось такая цікавая афіша ў нас і такія цікавыя мерапрыемствы ў горадзе. Але мы працягваем знаёміцца з феноменамі, так? І ў нас у гасцях ужо Аліна Высоцкая, навуковы супрацоўнік Віцебскага абласнога краязнаўчага музея, якая падрыхтавала такую грунтоўную вельмі працу. Як, Аліна, яна называецца? «Феномен сну ў беларускім фальклоры». Вось, «Феномен сну ў беларускім фальклоры». Я вас хацеў адразу, Івана, запытацца, ці можна там нейкі сон замовіць у Аліны. Цікава паглядзець, а Іван сказаў, дык у нас хто у нас па фальклору спецыяліст ці ўсё ж такі гіпнатызёр. Вырашылі, што ўсё, сны замаўляць не будзем. Аліна, вось адразу пачнем са сноў, да? Потым уже як да этнографа. Сны — гэта вельмі цікава і вельмі складана, я думаю, таму што шмат людзей, хто верыць у сны, адразу там у соннікі, хтосьці не верыць, не, ну, увогуле не звяртае на гэта ўвагі, ну, праснілася і ладно. Вось. Чым такія беларускія сны, яны адметныя, чымсьці адрозніваюцца там, ну, не ведаю, ад аўстралійскіх, ну, вось так возьмем. Не будзем такімі банальнымі, там не кажам іншыя краіны суседзі. Ну, хацелася б адразу сказаць, што увогуле Беларусь, яна унікальная краіна. У нас унікальны фальклорны ландшафт. Не кожная краіна можа ганарыцца сёння такой разнастайнасцю, такой грунтоўнасцю фальклора. Вось, і сны — гэта адзін з доказаў такой сітуацыі у нас, бо калі мы так будзем казаць пра фактуру вось гэтую фальклорную, беларусы верылі, і нават сёння ёсць доказы, сустракаюцца ў экспедыцыях, што падчас сну душа выходзіць з цела, яна можа наведваць абодва сусветы, наш сусвет вось, зямны гэты і іншы свет, і не толькі прасторавы вектар, але і часавы, яна можа бачыць тое, што было, тое, што ёсць зараз, то, што будзе. Абмежаванняў Далей. няма. Нема. Душа Самалёты, а гэта, ну, нават любы, напэўна, адукаваны чалавек скажа, што гэта анімізм. Анімізм, вера ў душу такую вось усюдыісную, а анімізм, ён з'явіўся, напэўна, калі з'явіўся чалавек. Гэта, напэўна, першыя такія вераванні. І сёння мы бачым гэта вось пранесенае праз тысячагоддзі, стагоддзі у бабуль, у простых, у дзядуль. Ну, сапраўды гэта ўражвае. Ну, адрозніваецца, напэўна, вобразамі, бо аўстралійцы можа там сняць кенгуру, а мы Мы таксама можам сняць кенгуру. Чаму не? А прабачце, а вось падчас вашага даследавання вы апытвалі людзей, што яны бачуць? Таму што і я ведаю, што не ўсе людзі бачаць сны. Тыя, хто бачыць, не ўсе іх памятаюць. І з тых, хто памятаюць, не ўсе іх запісваюць. Ну, вось як вы праводзілі Усе гэту даследчыкі, Іван, працуюць у дзень, разумееш, па вёску ходзіць. А Аліна па начах прыходзіць у хату, І глядзіць, сядзіць, хто куды паляцеў. Да, записывае, а раптам што мармоча. Я адразу толькі прачнуўся і кажы, давай записывать будем. Так адбываецца працэс? Не, все так сур'ёзна, днём, все, А, всё, прыходзім всё ж днём. таки гипнотизер. Ну, хацелася б сказаць, што, конечно, некаторыя пытанні гэта ўжо нават на сутоку не проста этнаграфічных тэм нейкіх, але на сутоку дысцыплін, тая ж этнапсіхалогія, гэта даволі сур'ёзныя рэчы. Не так усё проста. Вось, ну, а другая частка так вашага пытання, што некаторыя не памятаюць і не запісваюць. Сон, ён усё ж такі валодае такімі маркерамі, якія дазваляюць яго запомніць. Гэта может быць нейкі незвычайны такі пасыл інфармацыйны, які датычыцца, ну, дабрабыту сям'і. Напрыклад, ну, як такі сон бабуля не запомніць? Конечно, яна яго запомніць. Такі радасны, да, такі добры. Калі добры, ну, на жаль, калі і дрэнны, так. Больш таго, некаторыя сны, яны успамінаюцца пасля ўжо таго, як была нейкая рэальная падзея, якая можа суаднесціся. Таму ўсё ж такі усе сны, які мы фіксуем, яны, я паднесла ўсё ж такі да прарочых, бо яны запамінаюцца. Ну, То есть, так. которые мы запоминаем, которые не запомнили, не трэба Не, звертаць гэта на них пусты увагу. сон, як кажа бабуля, пусты сон. А вы кожны свой сон аналізуеце? Вось. Ну, канешне, калі ты даследуеш гэту фактуру, так, яна нейкі такі адбітак адкладае на Кожная свядомасці. раніца пачынаецца з працы. Прачнуўся і А пайшоў. паставім наша пытанне інакш. Што вам сніцца? О, Што сніцца? Ну, сніцца поўдзень, мора. Вельмі хочацца. Тут і Вось, ну. соннік ніякі не Не, патрэбны. так зразумела. Так. Ну, канешне, калі ты даследуеш, калі ты варышся ў гэтым, нейкі пэўны так на свядомасці астаецца адбітак. Ну, ўсё ж такі я стараюся падыходзіць з гэтага пункту гледжання так з навуковага. А ёсць такая класіфікацыя тады навуковая, ну, што вось больш за ўсё там на першым, на другім, трэцім месцы, што сніць чалавек? Як ён Чалавек. бяжыць і не можа, да, ножкі там. Ну, я так паправлю, напэўна, што мы пра продкаў нашых кажам. Так? Ну, так. Ну, асноўны масіў гэта ўсё ж такі, ну, тое, што і сучаснага чалавека турбуе, гэта жыццё, здароўе, дабрабыт. Вось таму гэтыя сны, якія маюць дачыненне да наступстваў у рэальным жыцці, жыццё і смерць, так, гэта, напэўна, самы такі шырокі масіў. Вось. Ну, а так у асноўным вобразы астатнія даволі простыя, яны па-за модай, па-за часам. Гэта тое, сярод чаго жыў чалавек, гэта лес, узгорак, І гэта жывёлкі. таксама нейкі мае сэнс, нейкія Канешне. сімвалы. Канешне. Што такое лес, узгорак? Яна, гэтая сістэма, можа, з нашага пункту гледжання такая крыху, ну, прымітыўная можа выглядаць, але з пункту гледжання традыцыйнага чалавека, селяніна, яна лагічная, яна мае унутраны сэнс. Ну, напрыклад, так, лес. Лес бачыць добра. Для беларусы гэта добра. У адрозненне ад паўднёвых суседзяў, так, ну, напрыклад, там, дзе стэпавыя зоны, лес гэта недобра. Але ж беларус лес любіць, калі ён свой, калі вядома кожная сцяжына. Другі момант, калі, напрыклад, бачыш, што хтосьці адыходзіць у чужы лес, і гэта ўжо такі сігнал памежны, не зусім так добра. Вось. Ну, калі казаць там пра ўзгорак, то гэта месца, дзе можна было атрымаць падчас, ну, калі бачыш узгорак, так, нейкі сігнал пра будучыню, бо гэта бліжэй да Бога, вышэй, так, вось гэта супрацьпастаўленне нашай падэшвы. Это как карьерная лестница. А скажыце, калі ласка, не сустракаліся ли вам такія сімвалы? Вось калі, напрыклад, вы рэжысёр і вы спіце і бачыце, як вы выцягваеце одну рыбку, другую рыбку, трэцюю, вось нічога такого не траплялася вам у міфалогіі, ў гісторыі? Я б сказала так, для мужчыны Але гэта мужчына, адразу Ён існуе нават. Да, ён існуе, Вось ён там. жывы чалавек, і гэта наш рэжысёр. Ага, ну, хотела Жанчыны сказать, все что зразумела, что там з рыбкамі. Что с рыбками адбываецца? Ну, я не ведаю нават, што сказаць тут. Рыба гэта ўсё ж такі істота, якая знаходзіцца у вадзе. Вада стыхія касмічная, яна можа прагназаваць як добрае, так і дрэннае. Ну, Галоўнае, каб вода была чыстая, я так разумею. Так. І рыба таксама жывая і чысценькая. Ну, тады все будзе добра. Все будзе добра. Ну, Аліна, казалі, што адметнасць Беларусі, да, што высокая ступень захаванасці архаічнага фальклору. Вы вось калі мне гэта сказалі, ну, я ж у прыватнай размове, я здзівіўся, таму што у нас наадварот кажуць, што, ну, мала чаго засталося. Там на Палессе крыху там вось яшчэ ёсць там песні, ну я беру такі папулярны, да, таму што, ну, пра сны я дагэтуль не чуў, што у нас нехта так грунтоўна, сур'ёзна гэтым займаецца. Гэта сапраўды так, што у нас, ну, захаваўся фальклор архаічны? Так, сапраўды, канешне, базіс усяго гэта вёска. Вёска на сённяшні момант у сумным стане, так, не самыя лёгкія часы перажывае, бо колькасць насельніцтва скарачаецца, ідзе такое ўздзеянне на свядомасць на тых, хто застаўся ў вёсцы, уздзеянне СМІ, тэлевізіі, таму нейкія прынесены такія незвычайныя сімвалы, вось, якія не маюць ніякага дачынення да традыцыі. Вось. Але ж пакуль ёсць апошнія бабулі, дзядулі, нам ёсць з чым працаваць. Дарэчы, вось, плануецца вось, летась стацыянарная сезонная этнаграфічная экспедыцыя. Дакладны раён мы яшчэ не ведаем, недзе на памежжы з Расійскай Федэрацыяй. Вы таксама ў складзе гэтай экспедыцыі? Так. Вось, на базе Полацкага дзяржаўнага універсітэта там будзе правадзіцца даволі грунтоўная праца. Яна ўжо праводзіцца амаль з сярэдзіны 90-х гадоў, там запашана шмат матэрыялу. І доказам можа служыць тое, што людзі абараняюцца, дзякуючы гэтаму матэрыялу, грунтоўны кандыдацкі, доктарскі дысертацыі. І наш фальклор, ён сустракаецца на ўраз за мяжой. Ну, гэта заўсёды нашы этнографы яны Ну, адны нашы нячысцікі. Чаго толькі так. Аліна, ну вот мне все равно цікава. Глядзіце, калі песні падчас этнаграфічных экспедыцый записываць, гэта все зразумела, да? Гэта нейкія святы прамяркоўваюцца, абрады, там прасцей з гэтым. Як адбываецца працэс записывання вось сну? Таму што я думаю, што гэта даволі такая інтымная рэч, да? І ну, не да кожнага падыдзеш, вось, напрыклад, да Івана. Што ты там сніў сёння? Ну-ка, расказвай мне. І мне нават няма чаго адказаць прылічнага. Адны сацыяльныя сеткі і тэлеканал Віцебска. Всё. Так, толькі тэлеканал Віцебск. Вось як адбываецца гэты працэс сам? Так, канешне, вось такая адна з спецыфікі нашай працы, адна з спецыфічных рысаў гэта тое, што патрэбна наладзіць кантакт з чалавекам. Так, калі бабуля валодае нейкімі ведамі, яна з чалавекам не вартым дзяліцца, канешне, не будзе. Ты павінен ёй спадабацца. Вось, ну, першы Ёсць нейкія хітрыкі такія свае, як улагодзіць? Калі мы былі Ужо. студэнтамі, Студэнтамі мы прыходзілі, мы вось бедныя студэнты, мы жывем у полі, і она: «Бедныя, Наце вам бедныя». малачка і Так, ідзіце. так і І зараз таксама гэта працуе, вы ўжо не студэнт, калі Але ж прыходзіце, мы можна бедныя студэнты, прыкінуцца. калі ласка. Так, ну, першае пытанне, як нас заўсёды вучылі, так, трэба з нейкіх агульных рэчаў пачынаць, як людзі жылі даўней, і заўсёды водгук знаходзіць тэма як свята. Вось купалле, так, такія, мабыць, ужо крыху папсовыя тэмы, але ты пачынаеш чалавека раскручваць, і потым, калі ён уже там праз гадзіну ён табе давярае, так, ты ўжо пачынаеш так недзе бліжэй да сваёй тэмы пераходзіць. Бывае, бабуля зненацку нават пераходзіць на гэтую тэму, ты не І не чакаеш, але адбываецца такая сітуацыя. Вось. Ну так, ну, гэта таксама плюс, бо так, інтымныя матэрыялы, але яны унікальныя. Ты можаш зафіксаваць тое, што не фіксаваў ніхто раней да цябе. Ну, гэта круто. Так. Я думаю, што дагэтуль ніхто так грунтоўна не займаўся. У нашай рэспубліцы так, гэта праблема. А чаму сон? Чаму зноў такі, ну, не песні, песні ж пайшоў, паспяваў потым. А тут ну сон. Ну, вось гэтая тэма, так, яна пасля першай экспедыцыі, калі яшчэ так Ці просто не так, зразумела. Ага, тут яшчэ вольнае месца, якое ёсць. Можна таксама унікальным зрабіцца На жаль, адмыслоўцам у На гэтай галіне. жаль, я даведалася пра гэта ўжо пасля таго, як зацвердзілі тэму, і гэта было нечакана для студэнта другого курса, калі няма адкуль спісаць. Ты павінен сам быць піянерам, так, сам нешта шукаць. Затое можна было, да, Іван, ну, а адразу можна было, падыходзіш да дэкана ці да выкладчыка, трэба там, ну, з'ездзіць куды-небудзь, да? Кажаш: «Я ў экспедыцыю, всё, тэрмінова трэба, спісаць няма адкуль, мне трэба выязджаць, записываць сны». Ці сидзіш на лекцыі, тебе Я кажуць: працую. «Прачынайцеся, прачынайцеся». «Прабачце, я ў экспедыцыі», і працягваеш спаць. Я працую, не І магу. всё. Дайце даглядзець. Так. Ну, добра, вось Іван запытаўся наконт рыбак, да? У нас же таксама продкі шмат варажылі, і у нас таксама на тэлерадыёкампаніі шмат незамужніх, нежанатых. Ну, от, на Івана не будзем зараз глядзець, да? Але якія, скажем, сімвалы у снах, да, ёсць такі, калі можна ўжо так пачуць нейкі такі трывожны званочак, што о, хутка там, напрыклад, Івана нехта ўжо захопіць у свой палон і птушачка будзе акальцаваная. Ну, Ну, ўсё ж такі такія сны, так, яны бываюць і незамоўленыя, так, яны самі сабой, але ж часцей за ўсё існавала практыка варожбы на сон менавіта. Такі А перад сном. Так. Такія варожбы, яны, дарэчы, маюць перавагі перад звычайнымі варожбамі, бо калі звычайная варожба, яна мае такі рэгламентаваны тэрмін часовы, напрыклад, калядкі, так, можна і всё, далей нельга. То на сон нават адзін аднаму там падраблялі, так, дзяўчаты і хлопцам падраблялі, каб ён бачыў сон. Вось. Ну і перавага таксама, што гэта больш прасцейшая формула, бо некаторыя варожбы звычайныя, яны жудасныя, кшталту дзяўчына, напэўна, там без адзежы у лазні павінна быць, і калі яна нешта зробіць не так, то нават там смерцю пагражае, то тут усё проста: бачыў сон і радуйся. Вось. Ну, асноўныя такія сімвалы, якія прыходзяць, ну, гэта парнасць, так, знайшла боцік, ось табе і ўжо муж знойдзецца. Адзін боцік ці адразу Ну, па вось пару трэба знайсці? да пары. Да У пары. цябе адзін, а вось знайшоў яшчэ. Канешне, яшчэ жывёльная сімволіка, там жывёлы, якія носяць мужчынскі, жаночы пачатак. Напрыклад, быў такі наратыў цікавы, калі гарэзлівае целятка такое у сне, яно апынулася ў рэальным жыцці мужам з такім цяжкім характарам, але ж усё ж такі прарочы сон быў. Птушкі, чыстыя птушкі, прыгожыя, кшталту лебедзя, таксама, ну, азначае, што Хутка вяселле. Ну, нешта Лебедзі. так. Мгм. А калі, ну, галубочкі там звычайныя? Тоже Куры. таксама. Не, а вось Не? куры, свойскія птушкі тоже таксама даследавалі да мяне нашы айчынныя этнографы. Свойскія жывёлы чамусьці, птушкі звязваюцца з хваробай, з нейкімі мітрэнгамі, з такімі, ну, непрыемнымі з'явамі. Вось неяк так. Таму чыстая птушка менавіта там. А як вось, калі вось дрэнныя з'явы, звычайна на супрацьпастаўленнях нейкіх, так? Ну, часам бывае. Ой, там, глядзіш, там памёр ці хто, о, значыцца, будзеш доўга жыць. Ну, вось такое. Ёсць такі ўзор тлумачэння сноў. Дарэчы, тут універсальнага коду няма, як тлумачыць сон, гледзячы з сітуацыі. А так ёсць код, па якому ўсё люстэркавая адбітка, так бы мовіць. Так, бо смяешся ў сне, будзеш плакаць у рэальнасці. І Вось, наадварот. дарэчы, ну, чаму? Ну, калі радасна ў сне? Я магу нават прачнуцца ад уласнага рогату. Так, ну, гэта як і ў жыцці проста. Ну, То вы ж ж самае. разумееце, у вас душа паляцела ўжо туды. А на думку традыцыйнага чалавека, той свет, ён перавернуты. Там усё наадварот, не так, як у нас. Таму такая, Там пасмяяўся, тут паплакаў. такая сітуацыя атрымліваецца. Так. Ну, вось бачыш, Сяржук, у тваім узросце трэба аб гэтым помніць, што душа нават уже можа паляцець. А вось пра прарочы сон, таму час наш сканчаецца. Што за чалавек? Ну? Патрэбен я запытацца. У вашым жыцці быў які-небудзь сон, які стаў для вас прарочым? Так, адзін сон вельмі для мяне запомніўся. Я схапіла рыбіну. Ну і зараз гэта І рыбіна. зараз у дэкрэце. Зараз гэта рыбіна ўжо кожны дзень праводзіць са мной, гэта мой сын. І калі я пабачыла гэты сон, я, ну, чамусьці так не зарэагавала, увагі. Да, але загадка нейкая. А мужа таксама у сне не? Не, Не было Не. пары? Гэта толькі Ну, добра, намаганне. гэта продкі. А якія вось мы ёсць зараз адметнасці вось у сучаснай беларусу нейкія? Так, Я думаю, свет жа мяняецца, трэба нейкі новы соннік ужо. Зараз шмат дзяцей, якія ўвогуле не ведаюць, як выглядае тая карова ці каза, але ведаюць добра, калі, напрыклад, там па планшеты папрысніўся, да? Ну, гэта зразумела, трэба меней проста з планшетам там часу бавіць. Вось, но ўсё ж такі у сучасным свеце нейкія адметнасці павінны быць. Ёсць. Так, сучаснасць, увогуле горад — гэта такая дзялка, якую я не так давно распрацоўваю, але вынікі мяне ўражваюць ужо, бо вера ў прароцкасць, яна існуе. Дзяды засталіся ў вёсцы, але ж іх дзеці пераехалі ў горад, і яны прынеслі з сабой самыя важныя сімвалы. Канешне, парадыгма мяняецца, ўжо не тыя сімвалы, так, кшталту зомбі-апакаліпсіса, вось, ну, пра планшеты, так вы казалі. Але ну, мяняецца парадыгма, іншы свет ужо не так уяўляецца. Для традыцыйнага чалавека гэта сад, сталы, ежа. Вось тут мы маем уже больш такі кананічна хрысціянскія вобразы пра царства Божие, але так, гэта функцыянуе, і гарадскі фальклор, чаму не, мае месца быць. Ёсць нейкія думкі стварыць соннік беларускі непасрэдна, а то там Нострадамусы яшчэ, там Фрейды, а тут соннік Аліны Высоцкай Не, але па матывах беларускага фальклора. Вось гэта было бы недрэнна. Так, канешне, нашы кніжныя паліцы насычаны не заўсёды там адэкватнай літаратуры. Конечно, хацелось бы звярнуць увагу на сваё роднае, бо гэта трэба ведаць, трэба паважаць. Ну і гэтая тэма. Колькі ўжо год вы займаецеся гэтай тэмай? О, з 2009 года. І зараз можна упэўнена сказаць, што гэтым можна займацца ўсё жыццё, па сутнасці. Ну, пакуль гэтае каханне ў мяне не праходзіць, так, я люблю сваю тэму, нікому не аддам. А як там. калегі ставяцца? Думаюць, ну, все сур'ёзныя рэчы там робяць, да, там гістарычныя тэмы, яно з гэтымі снамі, што там прыснілі. Наадварот, гэта фішка. Сур'ёзна? Гэта фішка. І все з раніцы прыходзяць: «Аліна, я ж сёння такое прысніла». Есть такое? Ёсць такое на кожным выступе, так, на канферэнцыі цягнуць рукі, першае пытанне: «А вось мне снілася». Ну, я, ну, стараюся так людзям сказаць, што гэта не моя асноўная задача, так, моя задача — механізмы нейкія такія выкрываць, ну, але, канешне, натуральнае пытанне. Ну, цікава. Добра, Аліна, час, на жаль, у нас ужо амаль выйшаў. Дзякуй, што прыйшлі. Дзякую. І я думаю, што пажадаць? Галоўнае, каб было больш інфармацыі цікавай і каб гэту інфармацыю, як і сёння, даведваліся большая колькасць людзей, каб яна не проста ляжала недзе, да, на палічках у музеях ці ў архівах. Вы выдавайце соннік, і ўсё будзе добра. Добра, Таму дзякую. поспехаў, здароўя. І зараз заставайцеся з намі. Давайте, не гледзячы ні на што, ні на які сны, у нас ёсць самы вясёлы чалавек, гэта Александр Карыман. Давайте паглядзім патрэбу тэлека. Друзья, мы сегодня находимся в холодном, дождливом, промерзшем июньском Витебске и хотим поговорить с людьми, ё-моё, почему не приходит лето? Почему? Где оно задержалось? Как его призвать? Когда оно придет? Мы будем орать в небеса, мы будем кричать: «Лето!» Вот так, понимаете? Пока оно не начнется. Пойдемте. Как вот вы думаете, почему не приходит лето в этом году? Ваше мнение? Ой, не знаю. Ну нет, уже июнь, как Ну, бы давно. говорят, что потепление большое у Будет. нас идет, да. Вот оно, да? Вот оно Кошмар, потепление, вот такое можете посмотреть. потепление. Почему не приходит в этом году лето? Потому что, наверное, поздняя осень была. Поздняя осень? Или Весна. Весна. А что она была поздняя? Проспала? Может, зима, потому что было очень сильный мороз. Почему лето не приходит? Да. Ну, как не приходит? Оно уже пришло, но у нас... Смотрите, вы в куртке. Ладно. В куртке? Ну, это летом в куртке ходит. Это вы тоже в куртке. Ну, так и нету лета никакого. Лето. Почему лето не приходит? Ваше мнение? Оно скоро придет, прям сегодня. Ой, не знаю. Кто ответит за это? А? Вы ответственная за лето в нашем городе? Нет, Ну, я не как не вы? ответственная. Ну, кто-нибудь вам ответит. Почему не приходит лето? Потому что не наступило, по-видимому. А с кого спрашивать? Кто ответственный у нас? Нет ответственного. Нет. Почему нету лета? Рассказывайте срочно. Вы ответственная за лето в нашем городе. В Вьетнам улетела. Мы лето устроились. Это вы отправили Мы лето во отправили Вьетнам? Во Вьетнам. То есть уже прилетели? Уже А почему не привезли лето обратно? Мы старались. Забыли Не лето. успела, не Да. успела. Отвечайте, почему нету лета? Знаю, нагрешили, наверное, мы. Да? Это вы одна или все? Все. А почему лето не приходит? Срочно отвечайте. Не знаю. Кто-то нагрешил, значит. Только вы или все? Почему нету лета в этом году? Времени нет, времени. И лето тоже нету. Почему лето не приходит? Ну, потому что не приходит. Ну, вы должны знать, кто же, кроме вас, ответит нам. Почему нету лета в нашем городе? Не знаю, рано ему еще, наверное. Июнь! Ну, возьмет свое лето. Сегодня мы ходим по дождливому июньскому Витебску, холодному. Замерзаем, вот уже рука примерзла к микрофону, и общаемся с горожанами на тему, почему не приходит лето в наш город. Будем звать его, когда лето придет? Не будет. Ну, позовите на камеру. Лето! Вот так. Лето, ну приди наконец-то, мы все замерзли. Ну, к тебе уже пришло, Да. к людям, ко всем остальным. Ну, лето, что, приходит лето. Но очень медленно. Ну, примерно. Давай его позовем. Может, у тебя... Вот ты, я смотрю, человек летний, ты загоревший, веселый, хорошее настроение, на позитиве. Позови лето, чтобы оно ко всем пришло. Лето, идем к нам скорее. Ну, наверное, забыла про нас. Ну, вы вон с зонтом, Да, курточки. да, Вы можете позвать в камеру лето, вот так. Лето! Лето, ради бога, скорее приходи к нам. Лето! Лето, приходи. Лето! Лето! Лето, приходи. Лето, приходи. Лето, приходи! Лето, приходи. Даже светофор красный, понимаете? Означает, что нету лета, нету прохода для лета. Стоп, лето, говорит светофор. Сейчас загорится зеленый. И, возможно, лето пойдет к нам в город. Вместе со мной. На сегодня все. Пока! Ну вось на гэтым будзем развітвацца з нашымі тэлегледачамі, але калі ласка, калі вам прысніцца Александр Каранман, вы ўж напішыце нам, што гэты сон вам прынясе. Трэба ведаць гэта. Я думаю, толькі добрае і вясёлае. Ну і напрыканцы зноў у нас сёння фенаменальныя людзі, і таксама і фінал у нас будзе вельмі феерычны, таму што для вас будзе спяваць Павел Булах, саліст вакальна-інструментальнай студыі «Крэда» з песняй пра Віцебск, а аўтар наш віцебскі Яўген Волку. І дапаможа яму харэаграфічны калектыў «Мікс Дэнс». Шчасця, здароўя, кахання. Да сустрэчы. Да заўтра, пакуль. Пакуль. Я шагаю па вуліцы, горад сустракае мяне, сонейка жмурыцца. Пум-па-па-па-па-па, я шагаю па вуліцы, горад сустракае мяне, сонейка жмурыцца. Цячэ рака, цячэ дзвіна, у чысты край, дзе добрыя людзі. Цячэ рака, цячэ дзвіна, і сонца ўсходзіць, змрок уходзіць. І нават не, я пачакаю, мабыць, яшчэ крыху. Дзень, добры дзень, кажу табе цяпер. Табой ганаруся, я табой ганаруся, Беларусь мая. Табой ганаруся, я табой ганаруся, Беларусь мая. Рано ўстану, пабачыць сонца ўсход. Рано ўстану, пабачыць сонца ўсход. Сонечнае неба распахнулась, і хутка змрок прайшоў. Віцебск сустракае нас з табою сюжа, і дождж прайшоў. Буду пець цябе заўжды без канца, квітней, радзіма Русь, белая і чыстая, як промень сонца, краіна Беларусь. Табой ганаруся, я табой ганаруся, Беларусь мая. Табой ганаруся, я табой ганаруся, Беларусь мая. Плошча Свабоды, плошча Перамогі, вас аб'яднае жыццё і дарогі, вуліца Броўкі, Маскоўскі праспект, як я бажаю цябе, белы свет. Вуліца Міра, вуліца Смаленская, змейка прасякае Віцебу маленькая. Рэчку Лучоса, пункт БД, пакуль праскочыў Дзвіну вадзе. Па-па-па-па-па, я шагаю па вуліцы, горад сустракае мяне, сонейка жмурыцца. Па-па-па-па-па, я шагаю па вуліцы, горад сустракае мяне, сонейка жмурыцца. Па-па-па-па-па, я шагаю па вуліцы, горад сустракае мяне, сонейка жмурыцца. І мой родны горад Віцебск!